Добрый вечер, шановные гледачи. И у снег, и у спеку, и у пандемию, и насуперак рэпрэсіям Белсат працягвае паказваць галоўныя навіны. З вами Ярослав Стешек, и вот что сегодня у объективе. Первые сутки я 7 часов был в одиночке в стакане, на ИВС заехал только после отбоя. Массовые суды супраць актывістаў, журналістаў і ўсіх, хто трапіў пад міліцейскую руку. Трое суток сидеть без солнечного света, без сувязі не ведаешь, что тут робится, жонка хворая дома одна. Штаб праймерис зняўся з выбараў. Збіраць 100 тысяч подпісаў у гэтых умовах гэта злачынства супраць беларусаў сёння. Хто будзе спаборнічаць з Александром Лукашенком? У нас працуе штаб профессиональный, у нас уже собраная инициативная группа. Глядзі свядома, глядзі сваё. Вельмі зручна абіраць любімую праграму, але апрача тэлебачання можна ўсё гэта паглядзець і на смартфоне. Белсат запусціў смарт-ТВ. Былі масавыя затрыманні, цяпер па ўсёй Беларусі ідуць масавыя суды. Над грамадзянамі, якія выходзілі на мірныя акцыі пратэсту, дзяліліся інфармацыяй пра іх або проста выконвалі свой прафесійны абавязак, як журналісты. Справа не толькі ў арыштах. У аб'яднанай грамадзянскай партыі заяўляюць пра факты міліцэйскіх катаванняў у ізалятары. Віталь Бабін. Псы режима. Рыжий банщик ходит в баню, в лазню. Раніца панядзелка ў Ленінскім раённым судзе Берасце пачалася з разгляду справы блогера, аднаго з аўтараў YouTube-каналу «Народны рэпартёр» Сергея Пятрухіна. За кратамі Сергей быў яшчэ з мінулай серады. Залетают ОМОНовцы. Пух-пух-пух, все позабирали. Я говорю, представьтесь, никто не представляется. За что задержан? Не говорят, пакуют, увозят. Суддя Дмітрый Куроўскі арыштаваў блогера на 15 сотняў за ўдзел у акцыі супраць запуску акумулятарнага заводу, адкуль Пятрухін рабіў відэатрансляцыю. Сам народны рэпартёр паспеў паведаміць журналістам, што ў яго падвышаная тэмпература, а ў ізалятары ён перабываў з людзьмі, да якіх прыязджала хуткая дапамога. Як паведамляюць праваабаронцы, усяго на раніцу 11 траўня чакалі пастанову айчыннай Феміды ў ізалятарах як мінімум 38 асобаў. Тых, каго дастаўлялі ў суд, звыкла каралі адміністратыўным арыштам. Напрыклад, Александра Ільінца, які тыдзень таму разам з іншымі мясцовымі жыхарамі карміў голубоў у Віцебску. Стране, с одной стороны, деньги нужны, можно было шлепнуть штраф, но лепит сутки, возможно, просто чтобы людей закрыть, чтобы они просто не могли выходить. Па 10 сотняў арышту атрымалі і падпісанты каналу «Краіна для жыцця» Ілля Ціханаў і Александр Андрэеў, якія збіраліся паехаць 9 траўня на антыпараду Бабруйск. Рашэнне пра арышт вынес суд Аршанскага раёну. Для того, каб яны не паехалі ў Бабруйск, хапіла бы і 3 сутак. Ім далі па 10 сутак, і гэта для мяне даволі нечакана. Не забылася айчынная Феміда і пра магілёўскіх актывістаў, журналістаў ды праваабаронцаў. Толькі ў судзе Кастрычніцкага раёну Магілёва быў запланаваны разгляд 8 адміністратыўных справаў. 10 сотняў арышту атрымаў журналіст Міхась Аршынскі, 8 падпісант Ціхановскага Уладзімір Барэйша. Я, находясь в ИВС, вот 3 дня, никто, ни жена, ни мать не знала вообще, где я нахожусь, вообще никто. Я вот сейчас позвонил, они даже ни словом, ни духом, где я. А ў глыбокім сёння судзілі нашага калегу Змітра Лупача. Журналіст прысутнічаў на адной з сустрэчаў падпісантаў з блогерам Ціхановскім 31 сакавіка. З мінулай пятніцы Зміцер быў у ізалятары, а сёння яго пакаралі 10 сотнямі арышту і вялізным штрафам. Трое суток сидеть без солнечного света, без интернету, без сувязі не ведаешь, что тут робится, жонка хворая дома одна. Праз судовы канвер прайшлі актывісты моладзевага блоку Ліза Пракопчык і Даніла Лаўрэцкі. У суде Савецкага раёну Менску справу было пастаноўлена разглядаць праз відэасувязь. Мяне таксама затрымлівалі і адпусцілі. Я казаў шчыра, што не ўдзельнічаў у акцыі і зараз я на всялякі выпадак таксама гатовы да затрымання, хаця это таксама будзе беспадстаўна. 8 траўня моладзевы блок зладзіў акцыю супраць правядзення вайсковага параду ў Менску. Падчас рэпетыцыі тэхнікі маладзёны танчылі, трымаючы ў руках імправізаваную труну. Адсылка да папулярнага ў сацыяльных сетках мэму «Танец труною», які атрымаў новы сэнс з пачатку пандэміі каронавіруса. Віталь Бабін, Белсат.
І вось апошнія навіны з палітычных судоў. Лізавеце Пракопчык з моладзевага блоку далі 5 дзён арышту. А нашага калегу з метра Лупача і ягоную жонку Жанну з небяспечным для жыцця артэрыяльным ціскам з суда забрала хуткая дапамога у суправаджэнні міліцэйскай машыны. І да тэмы каронавіруса. Краіны еўразвязу, якія адразу ўвялі каранцінныя захады, цяпер паступова змякчаюць абмежаванні, адчыняюць крамы і дзіцячыя садкі. У Китаі ды Паўднёвай Карэі паўторныя хвалі каронавіруснай інфекцыі. А ў Беларусі афіцыйная статыстыка стабільная. 900 новых інфікаваных і 4-5 памерлых штодня. Прытым Мінздароўя зноўку кажа, што людзі паміраюць ад іншых хранічных хваробаў. Анастасія Русецкая. У Беларусі інфікаваныя каронавірусам амаль 24 тысячы чалавек. Прырост за сотні шосты дзень запар складае 9 сотень. По телефону прямо говорят, что скорая помощь приедет неизвестно когда. Вот так отвечают. Это как, нормально или нет? Вот такая борьба у нас с коронавирусом и совсем другим. Наша ўсходняя суседка ў колькасці заражэнняў каронавірусам апярэдзіла Італію і Вялікую Брытанію. Такім чынам Расія аказалася на 3-м месцы ў свеце пасля ЗША ды Іспаніі. Тым часам Украіна паслабляе каранцін. Урад тлумачыць гэта эканамічнай неабходнасцю. Змякчэнне захадаў закране пераважна малы і сярэдні бізнес. Межы застануцца закрытыя. Дивіться, легені всі рябі. Паглядзіце, лёгкія ўсе стракатыя. Часам відаць толькі вярхі. Гэта ўсё ковід. Оце все ковід. Абмежавальныя захады, уведзеныя праз каронавірус, паслабляюцца і ў заходняй Еўропе. У шэрагу краін з захаваннем мераў бяспекі адчыняюць крамы. Рэстаранам дазваляюць абслугоўваць наведнікаў на адкрытым паветры. Мы змаглі адкрыцца толькі дзякуючы ўласніку памяшкання, які значна знізіў арэнду і падтрыманне нашых працаўнікаў, якія таксама адмовіліся ад часткі свайго заробку, каб пачаць працаваць. Брытанцам, якія не могуць працаваць з дому, дазволена хадзіць на працу. А праз 2 дні можна будзе шпацыраваць на свежым паветры. Замест закліку «Заставайцеся дома» уводзіцца лозунг «Захоўвайце пільнасць». Вы павінны пільнавацца правілаў сацыяльнага дыстанцыявання. І каб гэтыя правілы выконваліся, мы павялічым штрафы для нязначнай меншасці, што іх парушае. Тым часам канскі кінафестываль, які меў пачацца заўтра, адмянілі. Фільмы можна будзе пабачыць на восеньскіх кінафестывалях, частку праграмы пакажуць у кінатэатрах. Анастасія Русецкая, Белсат. Яшчэ адзін аспект пандэміі каронавіруса выкліканы стрэсам і неабходнасцю надоўга заставацца дома. Абвастраецца праблема хатняга гвалту. Колькасць званкоў на гарачую лінію ад пацярпелых вырасла ва ўсёй Еўропе. А ў Расіі, наадварот, Міністэрства ўнутраных справаў кажа, што ўзмацняць пакаранне за такія злачынствы не трэба, бо паводле афіцыйнай статыстыкі гвалту ў сем'ях паліцыя зафіксавала менш на чвэрць, чым летась. Заявы МУС супярэчаць загаду віцэ-прэм'еркі Тацяны Голікавай прыняць экстранныя захады супраць хатняга гвалту. У 2,5 разы. Гэтак падчас пандэміі каранавіруса вырас хатні гвалту ў Расіі, заявіла РИА Новости ўпаўнаважаная ў пытаннях правоў чалавека Тацяна Маскалькова. Просьбаў аб дапамозе ў красавіку стала ажно ўтрая больш, кажа і псіхолог Алена Балюбах, кіраўніца Петербургскага крызіснага цэнтру для жанчын. Онлайн-приемную мы получили в апреле 608 обращений. Тяжело нашим психологам будет принимать обращения и не иметь возможности куда-то определить женщину. Да, это история про то, когда поступает звонок, и женщина реально звонит с улицы, да, и нам некуда ее перенаправить, кроме как к себе в центр, который не приспособлен для размещения. У перыяд пандэміі адносіны абвастрыліся перадусім у дэструктыўных сем'ях, дзе раней ужо былі выпадкі хатняга гвалту. Немагчымасць доўгі час выйсці з дому ўзмацняе цягу да алкаголю і раздражняльнасць. Праблемы накручвае дадатковая трывога. Людзі баяцца страціць прыбытак. Там, где насилие было, оно стало более острым, потому что тревога, люди беспокоятся за потерю работы. Перед экономическими какими-то, да, такими тревожными вещами женщина часто может принимать решение о том, что ей, наверное, надо оставаться в этих отношениях. Жанчыне важна знайсці бяспечнае месца, каб схавацца ад крыўдніка. Піар-менеджер крызіснага цэнтру для жанчын Барыс Канакоў размясціў у сацыяльных сетках аб'яву, у якой заклікаў уладальнікаў гостэлаў засяляць у пустыя нумары пацярпелых ад гвалту. Гатэлі адгукнуліся на заклік.
Мы получили хороший фидбэк не только вообще даже от отелей, да, просто от простых людей, которые занимаются распространением информации. Я разговаривал с представительницей, она говорит, что я даже не видела вашего обращения, по идее, в соцсетях. Вот. Я просто сама подумала, у меня, говорит, стоит пустой отель, а заселять все равно некуда. Некого, точнее, да, так я хоть помогу. Агулам на заклік аб бясплатным экстранным размяшчэнні жанчын, пацярпелых ад аб'юзераў, адгукнуліся 4 гатэлі. Яны прапанавалі больш за 20 нумароў. Напрыклад, сетка гатэляў «Сакрама» у Петербурзе называе сябе сямейным і сацыяльна адказным бізнесам. Таму яе працаўнікі хочуць дапамагчы крызіснаму цэнтру. Прежде всего стоял вопрос безопасности женщин. Практически все наши объекты, они размещены на сайте, то есть мы публичная компания и достаточно хорошо разрекламированная. Мы поняли, что у нас есть несколько объектов, которые мы не запустили еще в рекламу в силу экономической ситуации, да, то есть мы притормозили запуск некоторых объектов, мы решили, что это тот шанс, который мы можем использовать и с чем мы можем помочь данным женщинам. Поэтому, то есть мы с полной анонимность. Гэтак жанчына, якая сутыкнулася з гвалтам у Петербурзе ў перыяд пандэміі, можа ананімна і бяспечна засяліцца ў гатэль, атрымаць псіхалагічную ды юрыдычную дапамогу. Аднак колькасць зваротаў штодня расце, хоць праблема невідавочная для ўсіх. Я не думаю, что какой-то будет всплеск насилия домашнего. Ведь семьи, наоборот, вместе переживают этот трудный период, и надо проверять эту информацию. Разгляд законопроекту о профилактике семейно-бытового гвалту у часе пандемии отклали. Юлия Шалгалиева, Юлия Лобанова, Белсат. Тым часам Менскі гарадскі суд агучыў апошняе рашэнне ў справе медыкаў. Галоўнаму фігуранту, дырэктару прадпрыемства «Белмедтэхніка» Александру Шараку прысудзілі 6,5 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Александра Шарака прызналі вінаватым у атрыманні хабару у асабліва буйным памеры. Менавіта ў ягоным гаражы падчас ператрусу па-за летась знайшлі больш за 620 тысяч долараў. Гэтаксама за хабар на 3 гады асудзілі кіраўніка аддзелу рэалізацыі Белмедтэхнікі Кірыла Кастрыцкага. 4 іншых фігурантаў справы прызналі вінаватымі ў даванні хабару. 3 з іх атрымалі па 2 гады абмежавання волі, а 69-гадоваму кіраўніку прадстаўніцтва замежнай фірмы Іллю Карповічу прысудзілі 6 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Увагу праваахоўнікаў айчынная сістэма аховы здароўя прыцягнула ўлетку 2018-го. КДБ заявіў пра маштабную карупцыйную схему, звязаную з закупамі медычнай тэхнікі ды лекаў. У справе затрымалі больш за 500 фігурантаў. Сярод іх галоўныя дактары шпіталяў, працаўнікі Белмедтэхнікі, кіраўнік сеткі аптэк «Іскамед» і намеснік міністра аховы здароўя Ігар Ласіцкі. 10 прэтэндэнтаў сабраліся змагацца. Адзінага не выбралі, іх хутка будзе 20. Каля дзясятка асобаў, у тым ліку палітычных дзеячаў, абвесцілі аб прэзідэнцкіх амбіцыях і будуць удзельнічаць у выбарчай кампаніі. Частка дэмакратычнай апазіцыі згарнула працэдуру праймерыз выбараў адзінага кандыдата. Аднак лік апазіцыянераў, ахвотных зарэгістраваць уласную ініцыятыўную групу, расце. І ў кожнага свае мэты. Галина Абакунчик. Згарнуць народное голосование и распачаць кампанию «Беларусь без диктатуры». Так постановили удзельники праймерыз, инициативы по вылучению адзінага кандидата ад аб'яднанай оппозиции. Мы бачым, як ситуация накаляется, як сегодня Лукашенко дзейнічае і рэпрэсуе журналістаў, блогераў і людзей з актыўнай грамадзянскай пазіцыі. І гэта сведчыць таксама аб тым, што ён уже не будзе ніяк гандлявацца ні з кім, ён выбраў жорсткі сцэнар. Гэтак трое удзельнікаў народнага голосования Ольга Ковалькова, Миколай Козлов и Юрась Хубаревич кожны зарегиструют свою инициативную группу. Але удзельники новостворной кампании «Беларусь без диктатуры» не ставят за мэту сбор подписаў. Мы завершили кампанию праймеріз, не вызначивши, хто стане адзіным кандидатом. Но, напэўна, ў гэтых умовах это уже и не так істотна, бо я перакананы, прызначэнне выбораў на больш ранні тэрмін і збор подпісаў, самы разгар эпідэміі пазбаўляе магчымасці ўсіх без выключэння, у тым
республику и Александра Лукашенко собрать 100 тысяч подписов. И он то себе намалює своим суперникам, яких захоче бачить у бюллетені так само. Так пра намер рэгістраваць ініцыятыўныя групы ўжо заявілі такія патэнцыйныя ўдзельнікі кампаніі, як блогер Сергей Ціхановскі, былая дэпутатка Ганна Канапацкая, старшыня ліберальна-дэмакратычнай партыі Олег Гайдукевіч, першы кіраўнік парка высокіх тэхналогій Валерый Цапкала, агулам каля 10 чалавек. Выбары дзеля выбараў – гэта не пра нас, так заяўляюць прадстаўнікі беларускай сацыял-дэмакратычнай грамады, старшыня якой Сергей Чэрычань збіраецца не толькі агітаваць, але і перамагаць у прэзідэнцкай кампаніі. І у нас усё на гэты час гатова да таго, каб прыняць удзел у выбарах. У нас працуе штаб прафесіянальны, у нас ужо сабраная ініцыятыўная група, якая будзе займацца зборам подпісаў. У нас ёсць распрацаваная праграма, з якой можна знаёміцца. Не бачу перашкод, каб удзельнічаць у выбарах. Рашуче сабраць 100 тысяч подпісаў і на роўных удзельнічаць у прэзідэнцкай выбарчай гонцы намерны таксама сустаршыня грамадскай арганізацыі «Гавары праўду» Андрэй Дзмітрыяў. Мы рыхтаваліся да гэтай кампаніі апошнія 5 год. З моманту, як закончыўся 15-й год выбары, калі мы таксама выстаўлялі кандыдата Тацяну Караткевіч, якая сабрала 1 мільён галасоў, мы рыхтаваліся, мы збіралі падтрымку, і на сённяшні дзень мы гатовыя, каб ісці ў гэту кампанію, не гледзячы на тыя перашкоды, якія, зразумела, сёння ёсць для ўсіх, і найперш гэта эпідэмія каронавірусу. Менш аптымістычна хаду галоўнай палітычнай падзеі пяцігоддзя прагназуюць адмыслоўцы. У сапраўднасці не 10, а мізэрная колькасць кандыдатаў складуць фон для дамінуючага ўдзелу Александра Лукашэнкі. Кожную выбарчую кампанію такія людзі з'яўляюцца. Ёсць проста дзівакі, якія падаюць ініцыятыўныя групы з 1-2 кандыдатаў. І не забываемся, ёсць яшчэ такія кандыдаты, як Кот Барсік. То есть гэта такі пэўныя карнавальныя элемент выбарчай кампаніі. Што датычыць наяўнасці сур'ёзных кандыдатаў, на дадзены момант не бачна ніводнага, нават не кандыдата, не бачна ніводнай выбарчай кампаніі. На рэгістрацыю ініцыятыўных груп па збору подпісаў патэнцыйным удзельнікам кампаніі засталося менш за 5 дзён. Галіна Бакончык, Белсат. Не можем не похвалиться. Белсат теперь мае додаток до Smart TV, где уже можно зручно шукать и глядеть усё, что стварае наша буйная телекоманда, незалежно от месцазнаходжання. Як поставить аппликацию, чему на логотипе сова и у чым сутнасць компании «Бисмарт. Гляди свое», распавядзе Кирилл Смяглікаў. Вось так выглядае Smart TV Белсата. Можна вельмі зручна абіраць любімую праграму, але апрача тэлебачання можна ўсё гэта паглядзець і на смартфоне з аперацыйнымі сістэмамі Android, а таксама iOS. З'явілася яна. Тэхналогія, якая змяніла тэлебачанне. Глядзі тое, што любіш. Глядзі сваё. Каб скарыстацца з гэтага, трэба зайсці ў краму Google Play на Android і спампаваць адтуль прыкладанне на тэлевізор альбо на мабільны тэлефон. Чаму гэта прыкладанне варта мець? Таму што, націскаючы толькі адзін гузік на пульсе, вы можаце адразу глядзець Белсат. Інсталяваць дадатак варта і таму, што в Smart TV наш глядач можа знайсці абсалютна увесь контент, які мы маем, які мы прадукуем. Можна паглядзець жывы эфір, можна паглядзець нашыя дакументальныя фільмы, можна паглядзець усе праграмы, нават тыя, якія мы не заліваем на YouTube. І таксама у смарце мы плануем шмат эксклюзіўнага, таго, што вы знойдзеце толькі ў аплікацыі смарта. Новы лагатып з савой распрацаваў дызайнер Александр Чабатароў. І вобраз разважлівай птушкі не выпадковы. Ад 11 траўня да 10 снежня мы ладзім адмысловую інфармацыйную кампанію. Кампанія «Бисмарт» таксама пра вельмі сучасную тэму. Гэта пра асяроддзе, пра жывёлаў. Мы бачым зараз, што адбываецца з пандэміяй, не ведаем, ці будзе праца, ці будзе здароўе, а мы кожны дзень можам клапоціцца пра асяроддзе і пра жывёлаў. Таксама, каб берагчы навакольнае асяроддзе, можна карыстацца шматразовымі торбамі ў крамах, часцей хадзіць па сходах ці нават будаваць звычайныя шпакоўні для птушак. Пра тое, як лепш клапаціцца пра наваколле нават ва ўмовах пандэміі, мы будзем распавядаць вам і далей. Ну а пакуль выбірай лепшае. Увесь свет у тваёй далоні. Твоя краіна, твоё тэлебачанне Белсат. Белсат Смарт.